Спецыялісты камітэта прыродных рэсурсаў Мінскай вобласці выявілі 950 месцаў, дзе расце ядавіты баршчэўнік. Небяспечная расліна займае 350 гектараў зямлі. Найбольшая плошча ў Лагойскім, Валожынскім і Мінскім раёнах, а ў Маладзейчынскім фермер Александр Абрамчык самастойна вынайшаў спосаб знішчэння лопухаў. 7 гадоў таму гаспадар пачаў апрацоўваць баршчэўнік гербіцыдамі ў перамешку з азотам. І зараз на 70 гектарах яблыневага саду амаль не засталося ядавітай расліны. Самое основное — не дать ему зацвести. Боремся одиночные очаги, боремся, просто выкапываем с корнем, он погибает. Вообще простые гербициды их не брали, но когда вот мы тогда попробовали 7 лет назад с этим, с азотом, с большой дозой азота, он его выбивал. Ну и сейчас вот очаги, работаем химией, а если где-то уже появился очаг, ну уже у нас мало очагов. Но с весны до осени он везде появляется, потому что семян столько. Дарэчы, сёлета баршчэўнік расце найбольш актыўна. Цёплая вясна гэтаму паспрыяла. Насенне расліны пачало паспяваць на некалькі тыдняў раней.